Для беларускіх межаў будзе больш амерыканскіх жаўнераў. ЗША і Польшча падпісалі пагадненне пра пашырэнне амерыканскай вайсковай прысутнасці на ўсходнім флангу. Лукашенко ізноў загаварыў пра пагрозу для незалежнасці Беларусі. Ці ўдасца дыктатару, які незаконна утрымлівае ўладу, прадаць гэту пагрозу ў Крэмль? І што ён можа за гэта атрымаць? Юлія Лабанова. Беларусь пад пагрозою захопу. Гэтак на пагадненне аб узмацненні вайсковай абароны паміж Польшчай і Злучанымі Штатамі адрэагаваў Александр Лукашенко. Ён не абмінуў магчымасці зноў выступіць гарантам незалежнасці нашай краіны. Не с Германии в Польшу, а с США перебрасывают новые контингенты военнослужащих. Спрашивается, зачем? Если кто-то из наших не понимает, особенно этих протестунов, пусть подумают, что ситуация не такая простая. Если кто-то хочет сделать Беларусь провинцией Польши или Литвы, это только через мой труп. Лідар Польшчы Анджэй Дуда ратыфікаваў пагадненне ў панядзелак. Праз 2 дні пасля абвяшчэння медыямі Джо Байдена пераможцам на прэзідэнцкіх выбарах у ЗША. Так званы форт Трампа застанецца рэалізаваным, нягледзячы на перадачу ўлады. Реалізуючы мэты польскай палітыкі, польска-амерыканскіх дачыненняў, таксама міжнародныя палітыкі, мы дзеем спакойна, у тым ліку ратыфікуючы гэтую дамову, і чакаем, калі новавыбраны прэзідэнт ЗША дасць прысягу і зойме пасаду. Паводле пагаднення у Польшчы размесцяць на 1000 жаўнераў ЗША больш. Колькасць узрасце да 5500. Варшава падрыхтуе інфраструктуру, каб у выпадку пагрозы Вашынгтон мог даслаць да 20 000 вайскоўцаў. У горадзе Познань размесцяць штаб 5-го корпусу арміі ЗША, які будзе камандаваць усімі сіламі амерыканцаў на ўсходнім флангу НАТО. Вельмі істотна тое, што тут размесціцца корпус сухапутных войскаў ЗША. Гэта каманда аператыўнага ўзроўню, якой яшчэ ў Польшчы не рэпрэзентаваліся амерыканскія ўзброеныя сілы. Гэта вельмі сур'ёзны крок з пункту гледжання лагістыкі, хаця жаўнераў будзе не нашмат больш. У параўнанні са сваімі папярэднікамі вайсковую прысутнасць ЗША ў Еўропе павялічыў перадусім Дональд Трамп. Падмурак жа заклаў Барак Обама. Стратэгічнымі цэнтрамі на ўсходнім флангу абралі Польшчу і Румынію, дзве вялікія краіны, што для ЗША мелі перавагі над Германіяй і Турцыяй. Нямецчына, набываючы газ у Расіі ў вялікіх аб'ёмах, ускосна фінансуе ўзбраенне Расіі, што супярэчыць інтарэсам Захаду і НАТО. На гэтай падставе ЗША выказваюць сваю незадаволенасць. Турцыя ж праводзіць палітыку, якая мусіць раздражняць ЗША і НАТО, хаця б набыццё ракетаў С-400 ў Расіі. За ўмацаваннем пазіцыяў на захадзе заўжды следаваў адказ Расіі, таму імаверна давядзецца чакаць павелічэння расійскіх вайскоўцаў у Беларусі, адзначае вайсковы аглядальнік Александр Алесін. Эксперт не выключае і верагоднае размяшчэнне ў нашай краіне расійскай вайсковай базы з ракетнымі комплексамі «Іскандер», што было б дадатковым адказам ЗША на прыпыненне дамовы аб ракетах сярэдняй і малой дальнасці. Это может быть чуть позже, когда волна протестной активности упадет еще больше, и тогда это не будет новой порции бензина для протестующих, потому что если сейчас разместить базу, то это будет как знамя для протестующих, и эта идея объединит всех, даже тех, кто уже разочаровался, тех, кто ушел. Пакуль жа Лукашенко чарговы раз паспрабуе гандлявацца з Масквой. Цяпер і падставаў больш у параўнанні з паслявыбарчымі заявамі пра бразганне гусеніцамі ля беларускай мяжы. Ребята, дайте денег, как обычно, снизьте цены на энергоносители, потому что я на передовом рубеже. А если вы не снизите нам цены, не дадите денег, то мы будем голодны и не сможем защитить вас, поступы к Москве не сможем защитить. Поэтому я думаю, что это будет аргумент для того, чтобы просить дополнительной помощи в Российской Федерации. И России будет трудно отказать. Ці сапраўды, аднак, форт Трампа нясе наўпроставую пагрозу краінам-чальцам АДКБ. У суседняй Літве гэтак не мяркуюць. Там узмацненне ўсходняга фронту ўспрымаюць як збалансаванне сілаў і спадзяюцца на разуменне ў гэтым Москвы. Если мы так посчитали, сколько войск возле нас, возле нашего региона с российской и белорусской стороны,
и сравнить с нашими войсками, и даже с НАТО, и это 1 плюс 5, с 10 надо сравнивать, так и не в нашу сторону. Если кто-нибудь эскалацию начал, это не балтийские страны, не Соединенные Штаты, не Польша, а, конечно, наши восточные соседи. Россия может отрабатывать вопросы по переброске воздушно-десантных подразделений, ракетных подразделений, авиационных подразделений с России на территорию Беларуси, демонстрируя таким образом готовность к быстрому отражению, быстрой реакции России и союзного государства на угрозы со стороны Польши и НАТО. Сілы першай танкавай арміі Расіі пакуль нашмат перавышаюць усе магчымыя вайсковыя сілы НАТО на тэрыторыі Польшчы, таму Расіі не патрэбныя вялікія намаганні. Сярод імавернага адказу вайсковы аглядальнік Михайло Самусь прагназуе правядзенне больш маштабных вучэнняў «Захад-2021» на тэрыторыі Беларусі.